Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую затрымку, просто с сур'ёзнай такой сустрэчы адразу і да нас у студыю. Таму вот невялікая затрымка, але тым не менш дзякуй. Да нас завітаў кіраўнік цэнтра еўрапейскі дыялог, дарадца Святланы Ціханаўскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лебедька. Добрый день, спадар Анатоль. Вітанне. Спадар Анатоль, мы з вами загадзя запланавалі тэмы, якія хацелі пабмеркаваць, але жыццё падкідывае пастаянна новыя і новыя цікавосткі, а некаторыя нават у двукосе цікавосткі, якія варта было б ўсё ж таки асэнсаваць. І мне цікава ваше меркаванне як чалавека, які даўно ўжо не толькі ў палітыцы, які даўно ведае, як працуюць механізмы заходняй палітыкі, асабліва калі казаць пра санкцыйныя уціск, усе гэтыя санкцыйныя пакеты. Зараз сітуацыя, у якой апынуліся беларусы, вот возьмем конкретныя просто кейсы с этими беларускімі номерамі, машинами, якія зараз ужо не пускаюць у Літву, у Латвію, Польшчу, у Эстонію. Польшча пакуль яшчэ на паузе, так бы мовіць. Але ваша ацэнка гэтай сітуацыі? Не эксперт па санкцыях, але чалавек, які так ці інакш мусіць разграбаць наступствы. Якая склалася сітуацыя? Насамрэч тренд дрэнны, і тут не трэба некае экспертнае адмысловае заключэнне, таму што, глядзіце, у беларусаў няма зараз магчымасці лятаць, ездзіць цягнікамі, зараз стаіць пад пагрозай перасоўванне аўтамабільным транспартам, а заўтра у павестку дня стане пытанне маршрутак і аўтобусаў. І тады наступствы жалезны занавес, савецкі, класічны, з усімі наступствамі. То бок я хочу сказаць, што разуменне маштаба праблемы ёсць. З чым гэта звязана? Ну, гэта звязана, на мой погляд, усё ж такі з адсутнасцю такой стратэгіі па Беларусі ў цэлым. Вот яе няма. Яе няма ў Брусэлі, яе няма ў Вашынгтоне, яе няма ні ў Вільні, ні ў Варшаве. На вялікі жаль. Калі няма стратэгіі, а это значыць ёсць, мы разумеем, што мы робім сёння, праз месяц, праз год у адносінах да Беларусі, то тады ўзнікаюць вось такія сітуатыўныя моманты, калі проста нехта на нешта рэагуе. Вось з'явіўся дакумент Еўрапейскага звяза, і ён дае магчымасць своеасаблівай трактоўкі. Вот у Рызе гэты дакумент прачыталі менавіта так, што можна закрыць мяжу для беларусаў, якія за стырном аўтамабіля з беларускімі нумарамі. Хаця калі я чытаю гэты дакумент, я не бачу такіх наступстваў практычных, чытаючы гэты мемарандум. Іх там няма. Там просто даецца наводку мясцовым, так скажем, дзяржавам ці краінам даваць сваю трактоўку. Яны далі трактоўку самую дрэнную, якая не пралічвае, а што будзе праз 3-4 крокі. І так, яны гавораць, што, глядзіце, ёсць вайна, відавочна ёсць вайна. Ёсць праблема бяспекі для нас? Натуральна ёсць. А ў нас там выбарчыя кампаніі, якія мы мусім улічваць і настроі для таго, каб нас выбралі ў парламент, каб мы сфармавалі ўрад. Все правильно. Але мы тады кажам, давайте на шалі вагаў узважваць гэта. З аднаго боку гэта, а з другога боку, трэба разумець, што як толькі было прынята рашэнне ў Рызе, у Чырвоным доме налілі, разлілі шампанскае і выпілі. Таму што мэта любой дыктатуры, любой аўтарытарнай сістэмы, каб гэты занавес быў жалезны. І Лукашенко зараз рэалізуе сваю мэту рукамі, пакуль што латышоў і эстонцаў. Інтрыга тут застаецца, таму што Літва далучаецца, але яна зрабіла адтэрміноўку на месяц гэтага рашэння. А Польша, якую зараз агітуюць усе, каб яна далучылася, яна якраз для Рэгі і Талліна самае слабое звяно. Польша менш за ўсё зацікаўлена гэта рабіць.
У нас якія інструменты, якія магчымасці? Вось сёння ў гэты час, калі мы тут размаўляем, Святлана Ціхановская сустракаецца з Дональдам Тускам, з Радыкам Сікорскім, і яны абмяркоўваюць гэтую сітуацыю. Но я нагадаю тым, хто нас зараз глядзіце, акурат такі ў дадзены момант у Великобритании, у Лондоне, здаецца, праходзіць такі вялікая канферэнцыя, еўрапейскі палітычны, як яна там правильно? Палітычная супольнасць. Да, палітычная супольнасць, дзе прадстаўленыя лідары 45 краінаў. Дарэчы, я уже бачыў інфармацыю, там выступаў Зеленскі і гэтак далей. Вот там гэта можа быць як пляцоўка? Конечно, я і кажу, вот, ну, каб конечно, заўсёды будуць крытыкі, якія кажуць, што ўсё роўна там ніхто Ціхановская не робіць, офіс не працуе, кабінет бездзейнічае і так далей. Но, даражэнькі, гэта закранае ўсіх нас і мяне асабіста. Я хачу бачыць сваю унучку не толькі праз гаджеты, я хачу, каб яна прыязджала да мяне ў Вільню. Таму гэта у мяне баліць. І баліць ва ўсіх тых, хто і ў кабінеце, і тут не будзем падзяляць беларусаў. Зараз наша это агульны выклік, праблема для ўсіх. І кажу, што ў нас інструменты, яны ёсць, яны не шматлікія, але адзін з інструментаў, гэта якраз вот легітымнасць Ціхановскай, дае магчымасць, каб яе запрасілі на гэты саміт. Ну, гэта магчымасць. Не мяне, не вас, Зміцер, там, не Зенона Пазняка, там, нікаго там яшчэ, хто там Цэпкала, ну, згадам каго заўгодна. Ну, не маюць яны такую магчымасць адчыніць гэтай дзвері. У Ціхановскай яна ёсць. І адна з першых сустрэч, якую яна запрасіла, з кім яна хацела сустракацца, гэта Туск і Сікорскі. Потому что наша задача зараз зрабіць усё магчымае, там, вот, праз гэтыя выключэнні максімальна змягчыць вот гэтую санкцыю ўжо супраць беларусаў, не супраць Лукашанкі. Там жа, глядзіце, нахамуталі тых праблемаў колькі заўгодна. І зараз, як ніколі, беларускі рэжым крэатыўны. Вот, яны робяць занавес з захаду, а Лукашенко кажа, окей, я открываю для... Я буду, прабачце, асемяняць безвізам абывателя з 35 краінаў. Шыкоўны. Мы за безвіз для еўрапейцаў змагаліся ў 2010 годзе. У 2017 годзе МЗС нават падтрымаў гэтую прапанову. А Лукашенко сёння окей. І мы разумеем, што ён проста гуляе на гэтай сітуацыі. Альбо іншае. Глядзіце, што зрабілі эстонцы і латышы. І мы пра гэта зараз кажам, наўпрост кажам. Мы не баімся зараз фармулёвак, таму што сітуацыя такая крытычная. Тут ужо не да дыпламатыі. І мы кажам, глядзіце, вы ж прынялі рашэнне, а якое не закранае толькі Лукашенко яго танчэнне. Бо можна ехаць на беларускім аўтамабілі, за стырном можа сядзець беларус, гэта можа сядзець нехта за танчэнне Лукашенко, галоўна, каб яго быў дыпламатычны пашпарт і нумары. І Лукашенко зноў жа здзекуецца з іх. А ён гаворыць, а мы якраз вот для 35 краін, для жыхароў робім такі безвіз, але не толькі для ўладальнікаў дыпламатычных пашпартоў. Ну, ніколі не было такого часу, каб яны былі такімі крэатыўнымі. Лукашенко зараз перагульвае захад, і мы таксама спрабуем данесці вось гэтую пазіцыю да нашых сяброў. Я спадзяюся тут і таксама не выпадкова тут у Польшы, заўтра у мяне сустрэчы ў парламенце, у Сенаце, і я буду размаўляць з чальцамі групы за дэмакратычную Беларусь. Таксама, каб яны ішлі ў медыа, каб яны фармавалі грамадскую думку, і каб яны уплывалі на ўрады. Таму што гэта нават не ўрады прымаюць рашэнне. Глядзіце, якая сітуацыя. Мы прапрацуем праз свае каналы з міністэрствамі замежных спраў. І там яны таксама ў лёгкім шоку. Это ніхто не будзе гаварыць публічна. То бок і там ёсць раздзяленні. Ёсць сілавікі, сілавыя структуры, ёсць там памежныя службы, для якіх закрытая мяжа, гэта, ну, палёг, я буду сяду і сядзець там. Нема гэтых чэргаў, нема гэтых пагроз, што сярод там десяткаў тысяч нейкі там шпіён праціснецца, не будзе ніякага скандала, ну і мы там дасядзім свае тэрміны. Я маю на ўвазе ўрад. Ну так, хаця я так думаю, што сапраўдныя шпіёны яны знойдуць, як прабрацца без агульнай чаргі. Але вот вы добра, што нагадалі, заўтра у вас будзе сустрэча з
за дэмакратычную Беларусь групай у польскім сейме і нагадайце мне колькі таких у колькіх парламентах таких вось груп ёсць 24 парламенты 24 краіны ёсць такія групы за дэмакратычную Беларусь і вось гэтыя ну можна сказать пра беларускія дэпутаты еўрапейскіх краінаў не змаглі адстаяць інтарэсы беларусаў у этой сітуацыі дэмакратыя крыху працуе по-іншаму і Зміцер гледзячы на ваш твар на вашу смешку я так разумею что вы ведаеце як гэта працуе это ў Беларусі толькі шаўкец одной шаўчок одной рукі і ўсё там круціцца я чаму пытаюся я напрыклад не чуў нейкага такога ну умоўна кажучы вялікай спрэчкі ну не скандала а такой бурнай абмеркавання гэтай сітуацыі калі скажем група за дэмакратычную Беларусь у сейме Літвы ці Латвіі спрабавала адстойваць інтарэсы беларусаў да можа по выніку не адстаялі гэта дэмакратыя але вот на слуху такога не было что вот узнялася такая ну так вы у Варшаве то маглі канешне не чуць што адбывалася у Вільні а ў Вільні якраз прыкладна можа 2 тыдні назад мы у сейме Літвы правялі адмысловую прэсавую канферэнцыю з удзелам кіраўніка групы за дэмакратычную Беларусь і яго намесніка і мы падсумавалі вынікі нашай працы тому что завершаецца кадэнцыя сейма і увосень у кастрычніку у Літве выбары і мы сказалі што мы разам рабілі і вось там якраз беларускае пытанне гэта такая патэльня дзе скверчала беларуская праблематыка двойчы гэта пытанне разглядалася якраз на сейме на пленарным паседжанні один раз депутаты перадольвалі вето президента і група там так скажем больше за 10 чалавек а трэба было набраць 76 галасоў а мы атрымалі 100 галасоў вось вам вынік конкретно працы групы за дэмакратычную Беларусь у сейме Літвы калі яны перадолелі вето президента Наўседа і не дазволілі каб тады это было 2 гады назад беларусаў кинули один кошык за расіянамі другая такая сітуацыя гэта было увесну ўжо гэтага года калі была яшчэ одна спроба ўжо знутры сейма таксама каб беларусаў прыраўняць да расейцаў таму гэта ёсць зафіксавана на радарах як факт это можна стэнаграму паглядзець гэта пісала прэса у Польшы гэта не было так востра тому что тут на сённяшні дзень ну так скажем у параўнанні больш такая лайтовая лаяльная сітуацыя да беларусаў але калі мы говорим про сённяшнюю сітуацыю то дэпутаты і сейма і паслы сената яны ў такой же сітуацыі які мы гэта зведалі як постфактум гэта пытанне не з'яўляецца кампетэнцыяй парламента і я ўжо падкрэсліваў што нават гэта не ёсць рашэнне вот урадавае што многія міністэрствы таксама аказаліся ну за бартом прыняцця гэтага рашэння гэта лабіявалі сілавыя структуры і я разумею чаму бо ў іх ёсць іх карпаратыўныя інтарэсы але наяўнасць этой групы дае магчымасць сустракацца з імі каб яны ўжо ну так постфактум але таксама рэагавалі хаця гэта не пытанне якое праводзілася праз закон гэта рашэнне это мовна кажучы падзаконны акт які прымаецца ў межах аднаго ведомства но на вялікі жаль і тут гэта выканаўчая ўлада тут заканадаўчая тут гэта разделена але парламентарыю адрозненне ад беларускай сітуацыі ён тут вольны і калі ён заангажаваны на беларускую праблематыку то я думаю что мы пачуем галасы там у прэсе у сацыяльных сетках і яны выкажуць гэта можа не паўплываць наўпрост на рашэнні якія прыняты але яно можа паўплываць каб ва ўрадзе задумаліся ну і каб грамадская думка таксама негатыўна не ўспрымала беларусаў Спадар Анатоль, вось вы сказали такую добрую фразу про тое что ну зараз не час для нейкіх пошукаў дыпламатычных там палітычна мягкіх словаў сітуацыя калі можна казаць просто ў вочы можа быть нават непрыемную праўду і вот глядзіце я уже не пасля того як з'явілася эта інфармацыя і про Латвію і про Эстонію бачыў інфармацыю про тое
колькі збожжа расійскага набывае, а потым перапраўляе тая ж самая Латвія у Еўросаюз, колькі пастаўляюць він там у Россию ці з России, як ідзе гандаль, то есть вот война, вот санкции, и все нормально, а крайние белорусы. Вот неяк так вот как-то, может быть, показать, вот, что, ребята, может быть, давайте не сидеть на двух стульях. Ну вот так мы и кажем ребятам, не трэба сядзець на двух стулах, і калі вот пойдзе больш гарачая такая дыскусія, спрэчка, то натуральна мы будем узгадваць нашу крэдытную гісторыю ўзаемаадносін з Латвіяй. Мы узгадаем не толькі кукурузу і збожжа, мы узгадаем і той час, калі на нафтавых пастаўках там ну просто нават не сотні мільёнаў даляраў папраходзілі, і гэта было ну такое крышаванне з боку дзяржаўных структур. Быў такі час, ён зафіксаваны, былі расследаванні еўрапейскія з Брусселя. Конечно, это ўсё будзе ўзгадвацца, але галоўная задача зараз, мы разумеем, дзе нашы моцныя бакі і дзе слабыя. Мы бачым, што лакаматывам гэтага рашэння з'яўляюцца тыя краіны, якія ўжо прынялі гэта. Мы бачым, што Літва займае больш асцярожную пазіцыю, і яны прынялі як бы рашэнне, але яго адтэрмінавалі на месяц, узялі паўзу. І вось зараз у многім вырашальным будзе пазіцыя Варшавы. Я разумею, што ёсць дамовы, і дамова такая стратэгічная, быць кансалідаванымі. Літва, Латвія, Эстонія і Польша. І не по беларускаму пытанню, а ў цэлым па міжнародным пытанню. Гэта ёсць дамова. І мы прымаем гэта да ведама. Але мы ўсё ж такі хочам прывесці самыя галоўныя аргументы, што не трэба прызнаваць паразу, што мы прайгралі Беларусь Пуціну і Лукашэнку. А тое, што яны робяць, гэта прызнанне паразы. Па-другое, я думаю, што яны не дадумалі, не дасэнсавалі, а магчыма і мы не дапрацавалі. Вот гэта ёсць нішто іншае, як моцная інвестыцыя у легітымізацыю Лукашэнкі ў 2025 годзе. 25 год будзе у пэўнай ступені вырашальным. Лукашенко трымае ў сябе вось гэтую боль, гэтыя пакуты 2020 года. Ён ад яго не пазбавіўся. І ён разумее, што яму трэба стварыць хаця б уражанне, што ў 25 годзе ён вярнуў сабе легітымнасць. Уражанне. Але гэта ўражанне будзе насамрэч моцным, калі ў Беларусі зменшыцца колькасць еўрабеларусаў і калі павялічыцца колькасць беларусаў, якія расчараваныя захадам. І вот такія рашэнні, яны якраз памяншаюць колькасць еўрабеларусаў, яны павялічваюць расчараванне захадам, еўрапейскім звязам, а гэта азначае, што магчымасці вот для легітымізацыі у Лукашенка павялічваюцца. А гэта для нас і для ўсіх, гэта, канешне, вельмі моцны выклік. Таму што адна сітуацыя, калі падаўляючая большасць беларусаў не ўспрымаюць Лукашэнку як легітымнага законнага прэзідэнта. І гэта мае яшчэ адно наступства. Калі Лукашенко, як чалавек, які не мае легітымнасці, падпісвае нейкія дамовы з Пуціным, то лёгка прызнаць іх недзейснымі ў правовым плане. А іншая сітуацыя, калі зменіцца вот эта сітуацыя. У Таліне і ў Рызе мы канстатуем, што вот пра гэтыя крокі ніхто не думаў, калі прымалі вот гэтае рашэнне. Ну так, сапраўды вот наши гледачы пагаджаюцца з вами у тым. Вот Ружа піша: я не могу нікуды паехаць, а той, хто мяне рэпрэсаваў, едзе, таму што ў яго ўсе родныя у Еўропе. Ну я дадам, альбо у яго дыпламатычны пашпарт ці там машына на дыпламатычных нумарах. Альбо добавим, што просто фінансавыя магчымасці чыноўнікаў сёння ў Беларусі і шараговых беларусаў абсалютна іншыя. Не ударыць по бюджэту чыноўніка, взять квіток, даляцець там да Тбілісі, пераляцець у Анкару, атрымаць візу там у венгерскай амбасадзе. Тут усё якраз склейваецца. Крышку больш часу, але большасць беларусаў, чаму яны едуць там праз беларуска-літоўскую ці латвійскую мяжу? Ну, это самы кароткі і танны шлях. Тут яшчэ і пра гэтую опцыю трэба думаць. Мы это ўсё абсалютна разумеем, і мы самі ў гэтай скуры, паверце. Ну так, да, і мне вот как бы троху дзіўна, чаму, скажем, пагроза
звычайных цывільных аўтамабіляў шараговых беларускіх грамадзянаў пагроза ад іх большая, чым ад грузавых перавозак чыгуначных. Но чыгуначныя перавозкі это ж пытанне геапалітычнае, я б сказаў бы так, таму што тут прысутнічае цень Китая. А гэта для многіх моцны гулец, які успрымаюць усе сур'ёзна. І таму на гэта не хапае не тое, што волі. Воля, можа, яна і ёсць, але не хапае кампетэнцыі і легітымнасці, каб прымаць такія рашэнні. Тут абсалютна відавочна. Тут любы шараговы чалавек задае такія пытанні, якое задаеце вы зараз, Зміцер, і высновы мы якраз за тое, каб была шырокая адкрытая дыскусія. Таму што нашы аргументы значна больш моцныя. На што мы спадзяёмся? Мы яшчэ раз падкрэсліваем, спадзяёмся, што тлумачэнне рэгламента, які быў прыняты ў Брусэлі, будзе такім, як там напісана, а не дадуманым. І гэта азначае, што у тыя выключэнні, якія ёсць, можна, так скажам, задзвінуць усіх беларусаў, якія праязджаюць на сваім аўтамабілі, і што гэта ўладальнік аўтамабіля. І мы за гэта будзем змагацца. Другое рашэнне, якое можа быць, але яно патрабуе больш часу. Рэгламент прымаўся ў Брусэлі. Просто зараз неспрыяльны час яшчэ. Толькі абраны парламент, толькі сёння мусяць абраць, магчыма, Урсулу фон дер Ляйен кіраўнічкай выканаўчай структуры еўрапейскага звяза. Там толькі ідзе дзялёж партфеляў. І гэта адкладвае, няма з кім размаўляць зараз наўпрост. З чыноўнікам сярэдняга ўзроўня ты не будзеш размаўляць. Это трэба з тымі, хто прымае палітычныя рашэнні. Але гэта таксама опцыя, якая можа быць выкарыстана, таму што у Святланы Ціханаўскай ёсць магчымасць размаўляць наўпрост і з Каяй Калас, якая зараз кіраўнічка знешняе, скажам, Міністэрства замежных спраў еўрапейскага звяза, і з той жа Урсулай фон дер Ляйен, яна добра знаёмая, але гэта патрабуе большага часу. Што можна зрабіць, на каго націснуць і з кім дамаўляцца, гэта сёння рашэнне ў Варшаве і часткова у Вільні. І вось тут, спадар Анатолий, мне просто ваше цікавае меркаванне. Давайте не будем там глядзець, што вы там, скажем, дарадца Ціханаўскай, там яшчэ што-нибудь, просто як палітыка, як дасведчанага чалавека. Калі Латвія ўвяла гэтыя абмежаванні, я пабачыў каментар: ну як жа так, ось Ціханаўская ж буквально 2 тыдні, як ці колькі там была у Рызе, сустракалася з кіраўніцтвам, там з палітычным, з усім астатнім, чула словы падтрымкі беларускаму народу і гэтак далей. З'ехала, прайшло буквально там пару дзён і ўвялі такія абмежаванні. Ну як так можа быць? Ладно, тут можа быць такое, што ўсё ж таки гэта, як вы кажаце, дакумент еўрапейскі, это 7-й пакет санкцый, распрацаваны ў Еўропе. Хай так у Латвіі яго пачыталі, прычым не палітыкі, а памежнікі, і прынялі такое рашэнне. Але мы не адзін раз сустракаліся з такой сітуацыяй, калі Ціханаўская прыязджае, чуе словы добрыя на свой адрес, на Дэмсіл, беларусаў увогуле, праходзіць пару дзён, і ў гэтай краіне нешта прымаецца такое, што можна нават назваць, можа быць, дрэнным для беларусаў. Вот як яно так працуе? Вот так яно і працуе. Першае, натуральна, што Ціханаўская ці там групы за дэмакратычную Беларусь дэпутацкія, гэта не чароўная палачка, як я кажу, не Дзед Мароз. Это трэба прызнаць як факт. Другое, трэба прызнаць, што і Эстонія, і Латвія, і Літва гэта дэмакратычныя краіны. Тут працуюць іншыя механізмы. І тут узнікаюць сітуацыі, калі-нікалі, што нам хочацца аднаго кнута, які там вырашае усе пытанні. Гэта размеркаванасць паўнамоцтваў, кампетэнцый, яна прыводзіць да такіх сітуацый. Па-другое, трэба прызнаць, што увесь гэты час, і не толькі па Беларусі, але па цэлому спектру праблем, тая ж самая Украіна, існуюць розныя групы палітычныя. Нема такога. Мы ж бачым, што абіраюць віцэ-прэзідэнтаў ЗША, а ўся Украіна замірае там. Каго выберуць?
Бо нават ад аднаго чалавека адной пасады многае што залежыць, таму што вот ён прыходзіць, у яго такая кампетэнцыя і такі можа быць уплыў. Так і ў нашай сітуацыі. У кожнай краіне, калі мы говорим, бяром беларускую повестку дня, ёсць два блокі, ну умоўна. Возьмем адзін і назовем іх сілавы, які за максімальныя забароны, за максімальныя табу. Чым больш вот этих забаронаў, тым лепш для іх, тым больш комфортней. Менш прокола, менш верагоднасць скандала, а значыць большая верагоднасць, што ты застанешся на гэтай пасадзе. Гэта карпаратыўныя інтарэсы канкрэтна гэтых людзей. Ёсць яшчэ одна група, яна можа быць і тут і там, гэта тыя, каго абіраюць. Яны ўвесь час глядзяць на сацыялогію, якая ў адрозненні ад Беларусі не хлусіць. І калі яны бачаць такія настроі, то яны гэта прымаюць да ведама. Яны могуць прымаць тады такія рашэнні, калі-нікалі папулісцкія і невыгадныя для Беларусі. І ёсць тое, што мы называем тыя, хто добра разбіраюцца ў беларускай праблематыцы. Гэта, як правіла, Міністэрства замежных спраў. Это, магчыма, калі-нікалі Міністэрства там і эканомікі. Вот гэта нашы хаўруснікі. У кожнай вот этой краіне, якой мы пералічвалі. Таму мы працуем і з тымі. Але мы разумеем, што гэта апаненты патэнцыйныя, а гэта нашы хаўруснікі. І ёсць тыя, хто паміж імі, каго абіраюць, якія арыентуюцца не толькі нас. Сітуацыя складаная і непростая. Каб яна была простая, яе б даўно ўжо вырашылі. Таму у нас, падкрэсліваю, няма іншага нічога, як размаўляць, прыводзіць аргументы, даказваць. І тут я кажу, што это зона адказнасці не толькі Ціхановскай. Вот калі мы зараз ўсё звядзём, што вот там Ціхановская мусіць, павінна, ці нешта робіць, ці не робіць, мы прайграем. Таму што зараз трэба мабілізацыя ўсіх пра розныя формы і фарматы. Ну, калі мы кажам, што там у Вільнюсе там 62 тысячи беларусаў, то нейкія праявы іх актыўнасцей, яны павінны быць. У сацыяльных сетках людзі павінны пісаць. У іх ёсць знаёмыя, з якімі яны жывуць. Асноўная маса іх працуе. Вы на працы размаўляеце з літоўцамі, каб яны бачылі у вас еўрабеларусаў. Бо гэта грамадская думка. Эту грамадскую думку замярае сацыялогія, і потым з гэта робяць пэўныя высновы палітыкі. Я да тэмы Польшчы звярнуся, але і да Китая ў тым ліку, але праз Беларусь. У адказ на заявы Лукашэнкі пра жаданне паразумецца, знайсці, вырашыць праблемы дыпламатычным шляхам, як ён сказаў вот у адрес Польшчы, афіцыйны прадстаўнік МЗС Польшчы Павел Уронскі сказаў, што яны чакаюць першага рэальнага кроку з боку беларускіх уладаў. А мы ведаем, якія гэта рэальныя крокі, якія чакаюць у Варшаву. Гэта 3 пункты. Значыцца, спыненне міграцыйнага крызісу, выдача таго, хто забіў польскага жаўнера, і вызваленне Анджэя Пачобута. Все. Але як адказ, буквально сёння раніцай з'явілася навіна, учора ўвечары ён быў у эфіры у Маркова, новапрызначаны міністр замежных спраў Рыжынкоў, які пачаў расказваць пра тое, што гэта Польшча спрабуе тут шантажом, што перакрые мяжу, перакрые чыгуначныя грузаперавозкі, на нас націснуць, у іх не атрымаецца, таму што там Кітай зацікаўлены, а такімі дзеяннямі Польшча падставіць усіх сваіх партнёраў по Еўросаюзу і гэтак далей, маўляў, хочаце, не хочаце, будете вы з намі дамаўляцца і размаўляць. Вас прымусяць там з аднаго боку Кітай, з другого боку еўрапейскія партнёры. Як вам бачыцца развіццё сітуацыі ў тым сэнсе з беларускага, з нашага, з боку наших інтарэсаў? Що ж таки уладам Польшчы, ну, трэба неяк паказаць, што яны не просто так словы на ветер кідалі. Калі сапраўды не могуць зачыніць мяжу для грузаперавозак, ну, а рабіць нешта трэба закрыць вот так вот для аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. Это дыпламаты, у кого мацнейшая нервовая сістэма. Зараз ідзе падвышэнне ставак. І з аднаго і з другого боку. І па-іншаму тут быць не можа. У каго хопіць больш рэсурсаў і прасторы для манёвра. Мне падаецца, што тут нейкая пэўная перавага можа быць усё ж такі на баку Варшавы, таму што апошнія падзеі, ну, яны заставляюць задумацца, не так проста вот это
палітычная спёка і спёку пераносіць Лукашенко, палітычную спёку. Мы бачым вось нечаканыя тыя заявы, калі яны спачатку надуваюць вот этой бурбалку такой напружанасці на межы з Украінай, потым Лукашенко говорит, а няма нічога. Пытанне тых дронаў расійскіх, гэта азначае, што ідзе ўсё ж такі нейкі шантаж з боку Расіі, ціск ідзе на Лукашенко. То боку час, я не думаю, што зараз ён ресурс у Лукашэнкі. Але пакуль яны трымаюць вот эту планку моўную і пінг-понг яны перакідваюць і спрабуюць для свайго электарата зрабіць такое ўражанне, што сітуацыя пад кантролем. Але і Польшы так асабліва спяшацца няма куды там. Ну што там, прэзідэнцкая кампанія, магчыма, будзе нейкае такое, тое, што патрэбна будзе яе удзельнікам, нейкія такія кейсы, нейкіх там перамог, дэманстрацый ці нейкай пазіцыі. А так сітуацыя палітычная дастаткова стабільная. Я думаю, што можа што адбыцца, калі будзе нейкая дамова па аднаму з хаця б з гэтых 3 пунктаў, і што сітуацыя зрушыцца. І што будзе тады з того боку? Якая будзе адзін бок мусіць у нечым саступіць і другі. Но з бокам беларускім зразумела. Нема мігрантаў на мяжы, як бы гэта доказ таго, што мы мяняем сітуацыю. Вызваляюць без всякіх там перадумаў пачобута, гэта таксама. Што можа даваць польскі бок? І вот тут цікава, каб, на мой погляд, Лукашенко сам не загуляўся вось у рэалізацыю тых каштоўнасцяў і стандартаў, якія для яго не характэрныя. Умоўна кажучы, вот это безвіз і так далей. Гэта не яго. Але ён гэта выкарыстоўвае. Но і як гэта потым будзе выкарыстана, вот это ўжо цікавае такое пытанне. Таму выснова, хто першы пойдзе на саступкі і што будзе ў адказ? І што будзе ў адказ? Час пакажа. Сітуацыя для Лукашэнкі непростая, як я говорю, гарачая спёка, яму трэба знайсці цень, і гэты цень Пекіна, і мне падаецца, што там яшчэ адбываецца цікавы працэс, гэта пераразмеркаванне, хто ёсць хто старэйшы брат у гэтай сям'і. Лукашенко зацікаўлены, каб гэта быў Пекін, а Путін быў толькі сярэдні, значыць, не галоўны. Для яго гэта стратэгічна. То бок беларуска-польскія адносіны, яны закранаюць інтарэсы гульцоў, такіх як Пекін і еўрапейскі звяз. То бок моўная рыторыка з Мінска і Варшавы, але вырашэнне канчатковае залежыць у значнай ступені ад Брюсселя і ад Пекіна. І гэта трэба прымаць да ўвагі. Спадар Анатоль, не магу абысці одну яшчэ тэму, тым больш, што тут падкінулі нам ўсё ж таки рэакцыю на тое, што адбылося ў Вільні, і я так разумею, з вашым удзелам у тым ліку. Была прынятая подписаная декларация беларускімі грамадскімі арганізацыямі, у якой вот беларусы, беларускі бок адмяжоўваецца ад ідэяў літвінізму. Ну так я можа быть троху скарочана гэта ўсё кажу, але сама гэтая пастаноўка пытання адмежавання там ці крытыкі, ці там вот сказаць, што няма ніякага літвінізму, выклікае шмат таких ну как бы незадаволенасці. Пішуць: а что такое ідэалогія літвінізма ў сучаснай трактоўцы афіцыйнага Вільнюса? Яна стала ўжо больш абшарнай, сягае ўсёй нашай гісторыі. Ну і, маўляў, ідзе размова пра тое, што адмаўляючы літвінізм у літвінізме, адмаўляючы ці аддаючы на откуп гісторыю Вялікага княства літоўскага выключна сённяшнім літоўцам, мы нібыта ад сябе гэта кажам: ну добра, мы згодны, не было ніякага ў нас у гісторыі Вялікага княства літоўскага, беларусы, ну яны тады беларусамі не называліся, але нашыя продкі ніякага дачынення да гэтага не мелі. Добра, каб не было праблем, мы ад этого ўсяго адмаўляемся і ўсё. Так яно пастаіць пастаноўка пытання. Ну, па-першае, што датычна гэтай заявы, гэта заява 20 грамадскіх арганізацый, якія у большасці зарэгістраваны ў Літве, але это беларускія арганізацыі.
і яны выкладаюць сваю пазіцыю, свой погляд. А по-другое, ну давайте не блытаць гістарычны аспект і палітычны. Ніхто на ўзроўні, так скажем, палітычных эліт у падаўляючай большасці ў Літве не збіраецца забіраць у беларусаў гістарычнае мінулае. Наадварот, я чую, што ВКЛ гэта наша агульная гістарычная спадчына. І тут вось тыя палітыкі, тыя палітычныя колы, з якімі я маю камунікацыі, у нас гармонія, у нас няма праблем. Так што я не буду адказваць там за грамадскія арганізацыі, за іх ініцыятыву, але і так, мы на сённяшні дзень мы хацелі б, каб палітычныя партыі беларускія і прадстаўнікі дэпутацкіх груп у сейме Літвы выступілі з супольнай заявай по гэтаму пытанню. Это ў стадыі абмеркавання. Ёсць праект такой заявы, ён абмяркоўваецца і адным бокам, і другім. І тут, калі мы гаворым ужо пра палітычныя аспекты, то у чым якраз праблема? Што ёсць спроба спекуляцыі, што літвінізм гэта прэтэнзія на тэрыторыі сучаснай Літвы. Вот у гэтым праблема. І тут мне трэба, падаецца, даць вельмі ясны і выразны адказ. Я, напрыклад, на гэта і гатовы лічу гэта мэтазгодным як дэпутат незалежнасці, як дэпутат апошняга дэмакратычна абранага парламента Беларусі, і лічу, што і як чалавек, дарэчы, які рыхтаваў на ратыфікацыю пакет дакументаў па мяжы паміж Беларусю і Расіяй, будучы намеснікам старшыні камітэта па міжнародных пытаннях у Верховным Савеце 13 склада. Мы вельмі ясна мусім сказаць, гэтую мяжу мы зафіксавалі, кропка. Няма ніякіх прэтэнзій у беларусаў на тое, каб нешта забраць у Літвы. І мы хацелі б з тога боку таксама мець адэкватны адказ, што і ў літоўцаў няма ніякіх прэтэнзій. А тое, што робяць на сённяшні дзень ФСБ там і КДБ, спрабуючы вот гэтую тэму спекуляваць і закласці варожасць паміж літоўцамі і беларусамі, ну гэта відавочна. Дык мы вот з гэтымі праявамі спецслужбы ў Лукашэнкі і Пуціна мы змагаемся ці не? І я думаю, што якраз калі сёння была такая супольная заява палітычная адказных палітычных сілаў Літвы і Беларусі, дзе ёсць вот это пазіцыя, у якім зафіксавана адсутнасць тэрытарыяльных прэтэнзій на другого боку, што тут дрэннага? А для гістарычнай спадчыны трэба ладзіць гістарычныя канферэнцыі, абмяркоўваць, і я думаю, што мы прыйдзем да кансенсуса, ну, рэальна, што гэта наша агульная спадчына. А што да самой тэмы, ну, я просто перакананы. Вот, ну, перакананы. Калі мы возьмем некую сярэднестатыстычную сям'ю Жабінцы ці ў Буда Кашалёва, ну, не будуць сядзець яны сёння вечарам, прабачце, і абмяркоўваць праблемы літвінізма. Таму, калі я кажу, што гэта пытанне не стаіць у павесцы дня беларусаў, гэта праўда. Ну, ёсць нейкія людзі, якія цікавяцца гэтымі аспектамі гістарычнымі, але іх не шмат. Хай пацвердзіць тых, хто нас чуе ў Жабінцы і Буда Кашалёва. Вы яшчэ скажыце, што пра рымскую імперыю яны вот не думаюць, пра літвінізм яны думаюць. Ну, это мем такі вы, відаць, прапусцілі. Добра, давайте да іншай яшчэ тэмы закранем яе. Вы ўсё ж таки, я раскрыю невялікую такую таямніцу. Гаспадар Анатоль тут бярэ удзел у абмеркаванні такого, назовем это, стратегія 2025. Ведаеце, я зараз перыядычна сачу за тым, што адбываецца у лагеры наших апанентаў прапаганды лукашэнкаўскай. Яны вельмі апошнім часам раскручваюць тэму электаральнай кампаніі 25-го года. Зараз нават з пенсійнага нібыта выцягнулі Лідзію Ярмошыну, якая пачала там расказваць пра тое, што, ну, конечно, Лукашенко яшчэ адказу свайго не даў, но яшчэ ж не вырас, больш ж няма каму хтосьці, вот, хто мог бы яго замяніць. Таму на 90% вот Лукашенко і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, то есть вот нейкая стратегія у іх, яна как бы ідзе, развіваецца. У Дымсіл яна ёсць, эта стратегія на 25 год? То есть якія вы бачання? Ваше бачанне? Я думаю, пункт
гледжанне такі ў мяне як бы з боку звонку, калі экспертны паглядзець. У чым будзе соль вот 25-го года? Для Лукашенко архіважна вярнуць адчуванне легітымнасці унутры краіны. То бок атрымаць легітымізацыю. І на гэта кінуты ўсе сродкі. І нават Ярмошыну дасталі. І ёсць разуменне, як гэта будзе адбывацца, што тут патрэбна зафіксаваць, што няма нікога, і трэба ісці і упрошваць там працоўнымі калектывамі, выхаванцамі там дзіцячых садкоў Александра Григорьевича, каб ён застаўся. І гэтак далей. То для нас якраз задача мае адваротную скіраванасць, гэта дэлегітымізацыя і гэтай кампаніі альбо спецаперацыі па ўтрыманню ўлады на міжнародным узроўні і ўнутры краіны. І то і другое важна. Я думаю раней, што на міжнародным арэне гэта ўсё будзе дастаткова проста, але вот улічваючы тыя крокі, якія робяць сёння у Латвіі і Эстоніі, скажу, што мы таксама недаацэньваем гэты фактар. Таму што вот яны працуюць якраз сваімі дзеяннямі на легітымацыю ўнутры краіны. То бок задача будзе больш складаная. Але мы бачым, што можам зрабіць на міжнароднай арэне па дэлегітымізацыі і што можна зрабіць унутры краіны. То бок стратэгія зараз на стадыі абмеркавання. Галоўны пасыл такі да беларусаў. Свабодныя сумленныя выбары. І я з гэтым тэзісам да таго часу, калі быў старшынёй аб'яднанай грамадзянскай партыі, абышоў усе завадскія прахадныя, вот літаральна ўсе, пачынаючы там ад Салігорска, Мазы, Белазы, МТЗ, раздаў сваімі рукамі нават не тысячы, десяткі тысяч матэрыялаў пра тое, чаму патрэбныя свабодныя сумленныя выбары. Дажыўся да таго часу, калі калегі там з іншых партый казалі: Анатоль, ты ўжо задзяўбаў сваімі свабоднымі сумленнымі выбарамі, на нікога не цікавіць, таму што чарка і шкварка — гэта прыярытэт. Але 20-й год паказаў, што ў гэтым ёсць сэнс. І ў 20-м годзе людзі якраз выйшлі на вуліцу з-за таго, што у іх не было свабодных сумленных выбараў, а яны хацелі мець на гэта права. Таму нам важна захаваць, каб у людзей як прыярытэт захоўвалася вот это свабодныя сумленныя выбары, што калі іх няма, то адсюль нашы ўсе праблемы, і тупік, і вайна, і крызіс, і незмяняемасць улады, і гэтак далей. То бок важная інфармацыйная кампанія. Ну а што рабіць ужо там падчас самой кампаніі? Выбар тут не вельмі вялікі. Не вельмі вялікі. Альбо хадзіць, альбо не хадзіць. Альбо калі прыйсці, зрабіць тое ці іншае дзеянне. То бок гэта будзе агучана. І не ведаюць, ці на гэтай канферэнцыі, ці пазней, але будзе выпрацавана, і пад гэтым задача, каб падпісалася большасць суб'ектаў. Ну і наш вынік, калі у Жабінцы і Будакашалёва людзі, якія будуць абмяркоўваць эту сітуацыю за сталом, сказалі: не, Саша, ты не наш, не мой прэзідэнт. Ну, сёння людзі ў Беларусі ў такой сітуацыі з-за рэпрэсіі, ціску і ўсяго астатняга, што как бы нічога не застаецца, толькі ісці, асабліва калі ты бюджэтнік, там на заводзе працуюць, калі там ідэолагі запатрабуюць справаздачыцца. Вось тут што галоўнае? Ты можаш ісці, можаш не ісці. Вось можаш ісці, прагаласаваць за Лукашэнку, бо ніхто ж не вырас другі яшчэ. Нармальныя людзі, калі прыйдуць, яны не будуць галасаваць за палітыка, які нагадвае кульгавую качку, яна кульгае на абедзве нагі, і по ўзросту, і по палітычнаму знаходжанню вот у гэтых каардынатах. Таму не, важна, што ў галаве людзей. Вот чым 20-я кампанія адрозніваецца ад іншых? Мы выходзілі на пратэст не толькі ж у 20-м, а ўсе гэтыя гады, ўсе гэтыя кампаніі. Але мы ішлі з адчуваннем, што, відаць, магчыма, мы і не выйгралі. А ў 20-м годзе было проста перакананне ва ўсіх людзей, што перамагла Ціхановская. Ну, на жаль, ось сапраўды тут як бы там не ставіліся, але ананімус правы ў тым, што данесці нашыя вось гэтыя ідэі дастаткова складана да беларусаў. Вот ён піша: як Дэмсілы плануюць данесці свой план да насельніцтва РБ.
да прыкладу сярод 9 мільёнаў насельніцтва толькі там 128 тысяч подпісаны на YouTube Еўрарады, ну на іншыя каналы, але сапраўды данесці цяжка. Вот можно. Ну, ведаеце, много з'ехала сотні тысяч, але сотні тысяч і засталіся. І яны гэта сетка мультыплікатараў, якая можа заходзіш там у лазню, грамадскі транспарт, у працоўны кабінет, вот прасоўваць на эти наратывы, вот этих, які он кажа, 128 тысяч подписчикаў. Адзін глядзіць, а пераказвае 3-5-10. Вы лічыце, што 25-й год нешта мяняе для Ціхановскай, ці не? Ну, для пэўным выклікам былі выбары ў Координацыйную раду. Но мы можем зараз сведчыць, што гэтыя выклікі зняты з повесткі дня. Координацыйная рада можа быць важным элементам, але гэта не альтэрнатыўны палітычны цэнтр. Усё астатняе залежыць таксама ад кампаніі дэлегітымізацыі рэжыма. Чым яна эфектыўней, чым тым больш узмацняецца легітымнасць Ціхановскай. У яе няма гэтай даты ў календары, што ей трэба абірацца. Гэта як з Верховным Советом 13-го склікання і Конституцыі 94-го года. По Конституцыі 94-го года я до сённяшняга дня депутат парламента. Таму што там ёсць артыкул, што паўнамоцтвы Верховного Совета заканчваецца, калі абраны новы склад парламента. Ну так, по Конституцыі, да, але калі браць па адносінах еўрапейскіх партнёраў, то есть фактычна, наколькі я памятаю, ну вот калі афіцыйна тэрмін, ну вот нібыта закончыўся, ну і цікавасці у еўрапейскіх партнёраў да вот як да не да асобных палітыкаў, як вот Анатолий Лябедзькі, а скажем да таго склада Верховного Совета, ну яна ўжо знікла. Час пакажа, глядзім на календар, дзе сёння Ціхановская сярод лідараў 45 краінаў. Ну яшчэ 25-го года нема. Але мы говорим про тренд. Пакуль усё застаецца на вельмі высокім узроўні. У гадавіну 30-годдзя знаходжання Лукашенко прыняў 2 жонак 2 прэзідэнтаў афрыканскага кантынента. Гэта вынік 30гадовай яго працы. А ў гэты самы якраз дзень Ціхановская была на саміце НАТО і сустракалася з дзесяткамі дзейных палітыкаў. Вось вам адказ, тренды. А потым НАТО прыняло рэзалюцыю, якой узгадаўшы Беларусь, у прынцыпе поставила Беларусь на одну дошку с Россией, что вот, як лічаць эксперты, не вельмі добра. Гэта дыскусійны як мінімум. Трэба прызнаць як факт, што ну калі ляцяць там дроны там праз Беларусь, ну гэта таксама праблема. Калі вырабляецца зброя, якая ідзе наўпрост там на фронт, гэта таксама праблема. Тут так, пытанне фармулёўкі. Адказнасць ёсць і Беларусі і беларускіх грамадзянаў, але мы б хацелі, каб на першым месцы было Беларусь не Лукашенко, беларусы не Лукашенко, Беларусь не Россия. Ну і на завяршэнне коротко, як ўсё ж таки чалавек з вопытам, бэкграундам сапраўднага депутата, тое, што адбываецца зараз у Координацыйнай радзе, як вы гэта ацэньваеце? Гэта нармальнае такое парламенцкае, дэпутацкае, дэмакратычнае жыццё ці что? Моя ацэнка, гэта кандыдат у протапарламент. Гэта як Грузія кандыдат у еўрапейскі звяз. Падавалася, вось-вось яна прыблізіцца, аднак час паказаў, што яна аддаляецца. У іх ёсць акно магчымасці, як яны выкарыстаюць, пакажа час. Гэта не протапарламент, натуральна. Гэта пакуль такі прадстаўнічы орган з абмежаванай легітымнасцю і абмежаваным прадстаўніцтвам. Вот гэта тое, што ёсць. Але акно магчымасцей захаваецца. Чакаю добрую дыскусію на канферэнцыі «Новая Беларусь», якая будзе з удзелам якраз прадстаўнікоў усіх фракцый. І там спадзяюся, што мы пачуем адказы з іх вуснаў. Што такое Координацыйная рада і якія іх планы на бліжэйшую перспектыву? Ну, калі там у адной зале, а асабліва на адной панелі сустрэнуцца Кныровіч і Курэйчык, да прыкладу, то я думаю, што будзе горача і канферэнцыя зацягнецца на некалькі дзён. Гэта залежыць ад таго, хто будзе мадэраваць гэтую дыскусію. Добра, дзякуй вялікі. Анатолий Лябедзька, Зміцер Лукашук працавалі для вас. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце, задавайце свае пытанні, пакідайце каментары і жыве Беларусь. Жыве вечна.